Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І абмяркоўваць сёння будзем з эканамістам, палітыкам Ярославам Романчуком. Ці палітыкам больш не называць вас? Як назавеце, так і будзе, якая розніца. Ўсё тое, што адбываецца ў краіне, каментары, таксама у нас палітыка. За слова людзей ў турму садзяць, таму гэта таксама палітыка. Ну, можна кажуць же, што эканоміка это тая ж самая палітыка, так што можна сказаць, што палітэканаміст Ярослав Романчук. Ярослав, з чаго пачнем? Вельмі шмат розных тэм і эканамічных і палітычных хацелася б з вами абмеркаваць. Ну, найперш, але пачнем з таго, што вось толькі лянівы, от, відаць, не сказаў пра тое, што беларускую эканоміку у самым бліжэйшым часе чакае, ну, там, калапс, там, ці яшчэ што-нибудь, ну, все, што можна такое вот дрэннае, толькі уявіць сабе, то будзе з беларускай эканомікай. Вы да такіх вось песімістаў таксама? Ну, каго загодна можна мне назваць не лянівым чалавекам, так таму я не ляніва кажу, што беларуская эканоміка калапс не будзе, дэфолту ў гэтым годзе таксама не будзе. Гэта сведчаць гэтыя цифры, лічбы, паказчыкі розныя, якія мы маем у плацёжным балансе, у гандлёвым балансе, таксама паводзіны, напрыклад, Нацыянальнага банку, экспорт і іншыя паказчыкі, але перш за ўсё гэта стаўленне людзей да эканомікі, да банкаўскай сістэмы. Гэта той мінімум, але ёсць давер да таго, што робіць улада. Так што лянівы з алармістаў не сказаў, а паколькі я не лічу сабе алармістам, а чалавекам, які бачыць на лічбы, тады я магу сказаць так, можа быць дрэнна. Я не падзяляю аптымізму Міжнароднага валютнага фонда, які казаў, што будзе мінус 0,4. Я значна пессімістычны, чым сусветны банк, які даў беларускай эканомікі падзенне эканомікі на мінус 2,2% ВУПу. Так што, думаю, будзе 3,5, але гэта зноў пры тым варунку, што беларускія ўлады пачнуць сур'ёзна ставіцца да тых даўгоў, неліквідаў і таксічных актываў, якія не назапашвалі за апошнія там 10 гадоў. Слухайте, ну мы ўжо колькі разоў сустракаемся і колькі разоў мы гаварылі вот гэтыя словы. Калі беларускія ўлады нарэшце зразумеюць, пачнуць там ці яшчэ гэтак далей, але чамусьці не разумелі, не пачыналі, не прыслухоўваліся. Таму і прыйшлі вось апошнія 10 гадоў. Тэмпы росту нашай эканомікі менш за 1% ВУП. Гэта 3,5 разы менш, чым сусветная эканоміка. У 6 разоў менш, чым тыя лідары з паўднёвай Азіі. Менавіта сам там улады кажуць, трэба расці хутчэй, чым сусветная эканоміка. І не выконваюць гэтага. Гэта ж не мы з вами гэта робім, не мы там націскваем на гэтыя гузічкі, не мы плануем гэта. Менавіта яны не могуць разабрацца ў тым, чаму две апошнія пяцігодкі яны правалілі, і чаму трэцяя зроблена без уліку менавіта гэтых правалаў. Вось гэта тое, што мы маем. І таму, калі ёсць галачна-палачная сістэма, калі ёсць вось такі спадзеў на тое, што нешта здарыцца і некім цудам беларуская эканоміка ўспране і будзе расці хутчэй, ну такога не здарыцца. Мы будзем вось паступова дэградаваць, губляць грошы, інвестыцыі, людскі капітал, і ўрэшце рэшт мы зноў ужо апусціліся да самае дно Еўропы. Пры такіх тэмпах 2021 год будзе годам, калі Беларусь стане па заробкам найбеднейшай краінай Еўропы. Ну, калі гэта не крызіс, то і не ведаю, што трэба лічыць крызісам. Ну, да ўзроўню там, не ведаю, бедных краінаў Лацінскай Амерыкі альбо Афрыкі мы нават пры найгоршым урадзе не дакацімся, а вось то, што мы губляем наш патэнцыял, гэта відавочна. Але ж мы вось гэтую, ну я не ведаю, тое, пра што марылі 10, калі не болей гадоў, па 500. Няма. Ну як няма? Вот кажуць же, што калі браць пра студзень 2021 года, то сярэдні заробак $503. Ну, быў у грудні, напрыканцы года, было там павелічэнне на 70, там, 80 рублёў. Але потым люты, сакавік, усё было значна горш. І вось і па заробкам, і па пенсіі
пенсіям. І зноў, калі мы кажам нават гэта $500, так, кожны думаў, што гэта 500, які ён кладзе сябе ў кішэнь. Але гэта 500, які налічаны з падаткамі усімі, якія там існуюць, ёсць яшчэ. І калі мы ачысцім гэтыя 500, а нават якія там 1000 рублёў, гэтых 1200, ад падаткаў, які трэба заплаціць, мы будзем мець недзе 320-330. Гэта зровень уже, ну, ведаеце, які не дазваляе казаць пра поспех беларускай мадэлі. Давайте мы до таких вот унутраэканамічных может быть нейкіх таких галінах крыху пазней. Зараз до надзённага і сённяшняга. Вось прыляцеў прэм'ер России Мишутин у Мінск. Адразу что вось выдала пул першага телеграм-канал, дзе там далі невялічкі кавалачак, Лукашенко размаўляе з Мишустиным, і ідуць словы: ну вось нарэшце вы прыехалі, мы тут зараз гэта падаткавыя вось гэтыя ўсе супярэчнасці узгоднім. Такім чынам ідзе ізноўку размова пра гэтыя дарожныя мапы. Вас гэта насцярожвае ці не? Не, таму што гэта ёсць інтэграцыйная жвачка, якая выкарыстоўваецца, калі няма чаго абмяркоўваць, альбо калі трэба скрыць. Апошнія 20 гадоў мы абмяркоўваем дату ўвядзення адзінай валюты, і цэнтральныя банкі Беларусі, Расіі кажуць: ну, няма часу, гэта не тая рэч, якая ёсць на павестцы дня абоіх банкаў. Ну, цяпер пачалі казаць пра нейкую там мадыфікацыю, уніфікацыю падаткавай сістэмы. Гэта яшчэ больш складаная сістэма. Вось, і менавіта тому, что экономика Беларуси и России радикально розняцца. Не можа быць у Беларусі падаткавая сістэма России, а толькі ў тым разе она можа быць, калі Беларусь, ну, будзе нейкім суб'ектам Федерацыі России. Гэта таксама не стаіць на павестцы дня. Ну, паколькі мы ведаем. Таму што вот калі Мишустин кажа на конт там падаткава нешта падаткаў, ну, гэта просто кожны разумее сваё. Лукашенко хацеў, можа, задобрыць Мишустина тым, што вось, ведаеце, мы тут зробім нейкі прагрэс, тому што прынцыпова дамовіцца з Расіяй на конт падаткаў немагчыма. Расія не пойдзе на кампенсацыю падаткавага манеўра Расіі, які адбылося 2 гады таму. Вось, Расія не пойдзе на тое, каб зрабіць нейкі там асобную страку ў бюджэце Беларусь на кампенсацыю нейкіх праектаў інтэграцыйнага характару. Таму тут, ну, я чога, ну, здымуць нейкія там магчымасці там інтэрпрэтацыі. Але зноў, калі беларускі бок заявіў: так, вось мы з 1 траўня уводзім акцызы на папер, на табачныя тутунёвыя выбары і на алкаголь, на там бухло, як кажуць, на ўзроўні России. Ну вось тады, я думаю, так, дамовіліся, гэта добра, таму што кантрабанда туды ішла з Беларусі туды, таму што падаткі ў Беларусі значна ніжэйшыя. Беларускі бок на гэтага не анансаваў, аніякіх падаткавых змен Міністэрства фінансаў. Так што я думаю, што зноў тут больш дамовіліся, дамаўляцца, як гэта было зноў адзінай валютай, што сведчыць пра адно, што дамовы нейкай адзінага бачання інтэграцыі Беларусі і Расіі няма ні ў Беларусі, не ў Расіі. У такім выпадку, калі, у прынцыпе, вот і ў Расіі, я думаю, разумеюць гэтую пазіцыю Беларусі, і Беларусь вот так вот працягвае гуляць, то я тады не разумею, а для чаго прыехаў Мишустин? Паміж Беларусю і Расіяй існуюць не толькі фармальныя стасункі, ёсць лабісты беларускай улады ў Маскве. Гэта людзі, якія вельмі добра зарабляюць з Беларусі. Напрыклад, вось нафтапрадукты перакінулі на расійскія порты. Ну, там ёсць структуры, якія на гэтым, безумоўна, зарабляюць. Ёсць людзі, якія там гандлююць прадуктамі харчавання. Паглядзіце на тых беларусаў, якія зарабляюць у Расіі на машынапрадукцыі, машынабудавання, на санкцыёнцы, на тых вытворчасці прадукцыі, якая робіцца ў Беларусі. Гэта генералы, гэта людзі ў вельмі высокіх кабінетах Расіі. Вось менавіта ім выгодна захаванне такога рэжыму взаемаадносін паміж Беларусю і Расіяй. Дадамо да гэтага ВПК, вось спецслужбы, міліцыя, супраць НАТО, супраць Польшчы, за традыцыйную сям'ю, і мы бачым, што вось гэтых вузелкоў, гэтых
вось месц для кааперацыі сёння паміж Лукашенко і Пуціным, паміж Крамлём і Мінскам значна больш, чым той розніцы, якая існуе, якая могла бы давесці да радыкальнага перафармавання стасункаў. Так што тут крызіс паміж Расіяй і Беларусію, ну, ён ёсць на некім суб'ектыўным узроўню, на ўзроўні таму, што Расія не атрымлівае таго, што могла бы атрымаць, калі б былі гэтыя інтэграцыйныя мапы падпісаны, калі б рашэнні прынимали наконт беларускіх актываў у Крамлі, ну, такой опцыі няма. Таму вось што ёсць, і Лукашенко зноў прасоўвае свае інтарэсы як адзіны надзейны кандыдат Крамля. Атрымліваецца, па-першае, што, ну, как бы, можа быць, не Расіі вось як таковой, а пэўным кіруючым людзям выгадна той стан, які ёсць. Ім не патрэбна гэтае паглыбленне інтэграцыі, і ім не патрэбна празрыстасць, аднолькавыя правілы гульні, таму што, падкрэсліваю, той тэзіс, які шмат якіх экспертаў кажа, што Расія датавала Беларусь на 120 мільярдаў даляраў, являецца хлуснёй, таму што шмат, з майго пункту гледжання, большая частка гэтых грошаў асела ў кішэнях расейцаў, бізнесменаў, мільярдэраў, схематознікаў, якія менавіта гэтыя схемы лабуюць у Крамлі, і таму яны не хочуць зрабіць інакш, каб была некая празрыстасць, каб былі бы некія адзіныя правілы гульні. Ну а вось тое, што сёння адбываецца наконт там гарманізацыі падаткаў, ведаеце, нават у еўрапейскім звязе, нават калі ёсць зона еўра і ёсць адзіныя правілы гульні на рынку грошаў еўра, фіскальная палітыка, бюджэт і падаткі гэта выключна у кампетэнцыі асобных краінаў. У Беларусі няма ні адзінай манетарнай палітыкі, ні адзінай гандлёвай палітыкі, з якога такога будуна у нас будзе адзіны бюджэтна-падаткавая палітыка. Ніколі не будзе. Суздальцаў, выкладчык вышэйшай школы эканомікі ў Маскве, зараз вот рэагуючы на прыезд Мішусціна у Мінск у сваім тэлеграм-канале напісаў, што вось, маўляў, Мішусціна накіравалі сюды ўсё ж такі вырашыць пытанне з этой вот падпісаннем дарожных мап, і калі гэтага не адбудзецца, што, ў прынцыпе, і чакана, сыходзячы з вашых словаў, то, маўляў, перарубіцца вот это фінансаванне ці падтрымка Масквой Мінска. Ну, калі б Андрэй быў у нас альбо з СФР узначальваў, альбо ФСБ, альбо адміністрацыю Пуціна, ну, тады можна бы яшчэ да гэтага ставіцца пункту гледжання. Так, Андрэй, відавочна, ён сваю лінію гне. Ведаеце, каго только не пасылалі сюды. І Лаврова пасылалі, і вось людзі з велізарнымі пагонамі прыязджалі. Патрушева, потым Лукашенко туды ездзіў, і нічога не змянілася. І вось таму гэта ўсё тое там абрубіцца, не абрубіцца. Ведаеце, калі б у Расіі сядзелі людзі ва ўрадзе Расіі, якія бы дбалі только пра інтарэсы Расіі, а не сваіх кішэняў, ну, можа бы, так і было бы. Калі, напрыклад, Кудрын быў, альбо там Грэв быў, якія дбаюць там пра грошы, і то з Кудрын, памятаеце, той же Грэў даў крэдыт Сбербанка Беларусі ў 2010 годзе, калі таксама былі праблемы у беларускага ўраду з фінансаваннем выдаткаў. Так што тут не чакаю нічога кардынальнага, таму што ў Расіі сёння зусім іншая павестка дня. Мішусін прыехаў для таго, каб, ну, нейкі там галачку паставіць. Ну, але глядзіце, ўзаемаадносіны. Тут Пуцін будзе сустракацца з Байдена. Пуцін там 500 000 салдат ваенных ён перасоўвае бліжэй да там і Украіны, да Беларусі. І вось на там Пуцін зноў там і Кітай. І тут у гэтым павестцы дня зноў з'явіцца тэма Лукашенка. Навошта? Чаму? Ну, слухайце, уже ж дамоўлена, што яны сустракаюцца. Ну, так сустракаюцца, попить пива, кавы, там, поразмаўляць наконт, не ведаю, там, мядведзяў у Сібірі. Вось гэта могуць размаўляць, абмяркоўваць, але радыкальныя рэчы, якія тычацца ўлады, эканомікі, прыняцця рашэнняў у Беларусі і Расіі, такога не будзе, таму што Расія, тыя стейкхолдеры, якія сёння атрымліваюць выгаду ад такіх стасункаў, іх інтарэсы не парушаны, таму што Александр Лукашенко не парушыў аніводнага інтарэса. Атамнае лобі задаволена,
задаволена, военное лобби задаволена, энергетычное лобби так, что там яшчэ у нас такие, санкцыёнка, вось спажывецкія тавары ёсць, машинабудаванне ёсць. Хто з тых людзей, якія, ну можна сказаць, лузеры, вось менавіта гэта інтэграцыя? Няма, лузеры гэтыя людзі, якія мы з вами сядзім, малы бізнес, людзі, якія не атрымліваюць, напрыклад, таго, што маглі бы, калі б у нас была большая інтэграцыя з еўразвязам. Вось мы лузеры, таму што мы тут побач рынок 19 трыльёнаў даляраў еўрапейскі звяз, а доля Беларусі там не цэлых 0,5%. Вось менавіта мы лузеры, таму што маглі бы мець больш тавараў, больш танныя тавары, больш грошаў на рынку, а так мы завязаліся менавіта ў гэтую інтэграцыйную мадэль, і таму мы лузеры. Але вот шмат казалі про тое, што Беларусь сваімі такімі вот пастаўкамі нейкіх санкцыйных тавараў, ці там, скажем, цыгарэт, ці алкаголя, ці яшчэ што, наносіць шкоду бюджэту Расіі. Так. У гэтай сітуацыі вот Расія нейкім чынам будзе ўсё ж таки працягваць дапамагаць. Вы сказалі, што дэфолта не будзе. Там абвала беларускай эканомікі такого рэзкага не будзе. Будзе такое паступовае... Мінус 3, мінус 5 гэта не абвал. Гніенне. Але ўсё адно складанасці ёсць. Гэтыя складанасці Расія, як даўні партнёр, будзе дапамагаць выпраўляць? Вось калі мы кажам пра інтарэсы Расіі, вось гэтая праблема, так? Зноў, Беларусь гэта краіна, якая прапаноўвае нейкія схемы, нейкія тавары. Тыя ж той ж табак, тыя ж там іншыя тавары. Справа ў тым, што прапанаваць і гандляваць на тэрыторыі Расіі гэта розныя рэчы. І таму у тых людзей, якія гэта робяць з Беларусі, ёсць надзейныя партнеры ў Расіі, ёсць надзейныя партнеры ў еўразвязе, якія таксама з'яўляюцца бенефіцарамі гэтага схематозу. І калі мы кажам, што вось нехта купляе там гэтыя тавары, якія там вырабляюць у Беларусі, альбо, напрыклад, санкцыёнка, які ідзе з еўрапейскага звязу, гэта ж тыя ж генералы, якія можа знаходзіцца тоже Мішустін. Некаторыя кажуць, што ён там таксама зарабіў шмат грошаў, а яго партнёры на возвраце НДС-у з бюджэту. Вось, таксама. Ну, чалавек, які быццам мае дбаць пра інтарэсы Расіі, але зноў ён павязаны з бізнес-інтарэсамі, ну, якія, ну, альбо такія сумнеўныя, альбо некай шэрай сферы. Так і тут. Ёсць людзі, якія гандлююць беларускімі папіросамі, зарабляюць на гэтым добра у Расіі. Таксама гэта людзі, якія ёсць у краінах еўразвязу. І таму да той пары, пакуль гэта іх інтарэсы не будуць нейкім чынам высветлены праз органы кіравання альбо сілавыя структуры гэтых краінаў, яны будуць дзейнічаць. Зноў, мафія, кажуць, бессмертна. Вот днямі была інфармацыя, што пад Смаленскам груз кантрабандных беларускіх цыгарэт затрымалі. Это атрымліваецца, што нейкі вот левы вырашыў улезці ў бізнес? Зноў, як мне казалі, там, мои знаёмыя з Москвы, ёсць крышы генералаў ФСБ, вялікіх начальнікаў з Москвы. Ніхто іх не чапае. Ёсць зноў вялікія крышы палітыкаў, адміністратараў з роўню там Москвы, ніхто не чапае. Калі нехта гэтым бізнесам пачне заниматься нейкі там сілавік з роўню там Брянска, Смаленску, ну тады могуць чапнуць одну фуру за 100, але 100 праедзе. Вось гэта відавочна. Але таго, каб сказалі, ну нешта мы робім, зноў для галачкі і таможня, і гэтыя там летучыя пасты. Я пераязджаў граніцу Расіі, там, калі я ехаў там недзе там паўгады таму, і бачыў, як гэтыя сцежкі працуюць, так што ўсё там добра. Я думаю, што такое ж адбываецца і на нашай заходняй граніцы, толькі механізмы крыху іншыя. Вот на фоне вось гэтых ваших усіх словаў тады неяк дзіўна і па-дзецку выглядаюць каментары, калі там, ну вот, поедзе сустрэча Пуціна с Лукашенком, ну вот, поедзе Лукашенко грошай прасіць, вот, потому что вот не выжыць ему без іх. Не, грошай прасіць, гэта зусім іншая рэч. Ён чаму не папрасіць грошаў? Ведаеце, калі чалавек звыш цэнтралізацыя прыняцця рашэння. Лукашенко адказвае за ўсё. Ён так як бацька, які корміць усіх дзетак сваіх там і ўсю сваю сям'ю, ЗАО, Беларусь альбо сям'ю. І таму, калі ён не выбег грошаў, ну які ты ж бацька. Ну, і тут менавіта рэпутацыя яго як кіраўніка гэтай усёй звыш цэнтралізаванай сістэмы, ну, будзе пад пытаннем. Людзі скажуць, ну, не можете забяспечыць, таму, можа, нехта іншы няхай зробіць гэта. І таму ісці там
калі гэтага не зробіць, напрыклад, трэба будзе дэвальваваць беларускі рубель, альбо патраціць там мільярда золотавалютных рэзерваў, альбо зноў зніжыць кошты. Гэта будзе нейкае напружанне ў сістэме. А калі можна перахапіць грошы там мільярд паўтара, ну таму едзе і просіць там і ў Кітая папросіць, у Азербайджана, у Расіі. Зноў, калі можна некага заінтарэсаваць, зацікавіць там, даць ему пару мільёнаў даляраў зарабіць, ну раді вось они гэта робяць. Дарэчы, пра Азербайджан. Ці будзе вот ўсё ж таки гэтая поездка ў Азербайджан, яна была больш такая, ну ніхто мяне не любіць, ніхто мяне не кліча, і вот з'езджу хоць да сябра Аліева ў госці, ці ўсё ж таки больш сур'ёзныя мэты былі ў этой поездке? Ну грошы сур'ёзная рэч, гандаль сур'ёзная рэч, інвестыцыі сур'ёзная рэч. Таму з пункту гледжання гэтага Александр Лукашенко, яго падыход да інвестыцыйнай палітыкі, ён відавочны. Так, трэба знайсці ў кожнай краіне там, где нас, ну можа не любяць, але знаюць, ведаюць і нам давяраюць 5-10 прадпрымальнікаў з багатых, даць ім магчымасць зарабляць сюды грош на Беларусі і праз них выкарыстоўваць гэты soft power, як кажуць, мяккую сілу для таго, каб прасоўваць свае знешнеэканамічныя інтарэсы, зарабляць альбо атрымліваць нейкія міждзяржаўныя пазыкі. Вось менавіта гэта такое ж самае ў Азербайджана, і плюс яшчэ ёсць і пытанне ўзбраенняў, вось якія ёсць пытанне гандлю сельскагаспадарчай прадукцыяй, трактароў і так таму далей. Таму тут ёсць што абмяркоўваць. Вось, калі Аліеў дасць яму грошы, а у Аліева, я думаю, можна знайсці грошы і камерцыйныя інтарэсы. Таму я думаю, тут шмат, а можна яшчэ прадаць, там, ведаеце, шмат прадпрымальнікаў адтуль адкрыюць тут нейкія свае прадуктовыя рынкі, розніцу. Вось, таму я тут ёсць о чым размаўляць. А зноў патрэба ўражанне таго, што легітымны Лукашенко дамаўляецца з легітымным Аліевым, яны, ну, вось, Еўропа не хоча. Ну, тады мы з Азербайджанам пойдзем, мы пойдзем у Іран, мы пойдзем там усі у іншыя краіны, дзе ёсць грошы. Катар там зноў будзе. Ну, не любяць нас у адной частцы свету. Нічога страшнага, будуць грошы з іншага боку. Таму, напрыклад, гэты праект быў паўночны Мінск, не там 5 мільярдаў даляраў анансаваны. Ну, арабы уложаць грошы, там будуць будаваць нешта. Таксама гэта ВУП, таксама гэта попыт на будаўляныя матэрыялы. І ўражанне, гэта вось галоўнае збіць гэту тэму, да, што Беларусь апынулася ў стане інвестыцыйнай засухі, што няма грошаў, будзе вось калапс, не будзе дзірка ў бюджэце, будзе дэвальвацыя, няма добрых навінаў. Таму Лукашенко вельмі стараецца, каб гэтыя добрыя навіны з'явіліся. Але нягледзячы на вось гэтыя такія нібыта добрыя навіны з Масквы, там з Баку, там падтрымка, дэвальвацыя яна будзе моцная? Ну, калі лічыць да 3 рублёў 30 копеек, гэта моцна ці не, 25% гэта моцна ці не, гэта зноў стаўленне да таго, што можа быць. Расійскі рубель можа давальвацца? Можа. Там. Нехта кажа, будзе там 90, 95, нехта кажа 120. Гэта сітуацыя, у якой значна больш палітыкі і зноў фактараў, як будзе паводзіць сябе Цэнтральны банк Злучаных Штатаў Амерыкі, еўра, ці будзе вось забарона на абслугоўванне пакупку дзяржаўнага доўгу Расіі выкарыстоўвацца, які будзе ўплыў на беларускі гандлёвы баланс амерыканскіх санкцый, еўрапейскіх санкцый, хто ў этих санкцыях будзе. Шмат пытанняў, якія выходзяць проста за межы макраэканамічнага аналізу. І таму я думаю, што там, калі будзе троечка, як кажуць, нават вось за першы квартал было выкарыстана там 530 мільёнаў даляраў рэзерваў, засталося 900 до 6 мільярдаў. Будзе гэта выкарыстоўвацца? Я думаю, што будзе, таму што Нацыянальны банк прызнаў, так, у нас яшчэ 900 мільёнаў ёсць в загашніку. Але зноў, без таго, каб от Міністэрства фінансаў кажа, там, 1 мільярд 300 мільёнаў даляраў трэба ўзяць у доўг, а калі не будзе гэтых даўгоў? А калі гэтыя даўгі будуць па 10-12%? Зноў, беларускія ўлады адкладваюць вырашэнне тых пытанняў, якія даўным-даўно ўжо на нас давяць, душаць эканамічны ўзрост. І зноў, для мяне тое, што Беларусь і Венесуэла, две буйныя краіны, больш-менш не кажучы пра гэта астраўныя дзяржавы,
у якіх на 2021 год запланаваны падзенне эканомікі пасля ковіду, пасля таго, што у нас было мінус 0,9, а там у еўрапейскім звязе там мінус столькі, ну гэта сведчыць пра тое, што у нас дрэнна з інстытутамі. Тут я не магу пагадзіцца з Павлом Калаўрам, які на прэсавай канферэнцыі казаў, што ну такіх сур'ёзных дысбалансаў не ў беларускай краіне няма ў эканоміцы, ёсць дысбалансы, і яны, я думаю, недзе под 10-15% ВУПу знаходзяцца. Гэта грошы там амаль там 8-10 мільярдаў даляраў. Вось менавіта гэтыя таксічныя грошы, абслугоўванне якіх будзе на плечы падаткаплацельшчыкаў. І калі ніхто не будзе абслугоўваць, і тады будуць такая тэхнічныя дэфолты. Тэхнічныя дэфолты — гэта рэпутацыя, гэта па сутнасці валіцца ўсё, якія тыя людзі, якія казалі, што ну у Беларусі эканомікі добрая. Але нават вось выказванне з намесніка міністра эканомікі, якая казала, што вось мы патрацілі 10 мільярдаў рублёў на падтрымку гарадоў, вось, ну і не далі ніякага результату, альбо не далі таго результату, які спадзяваліся. Там 10 мільярдаў рублёў, там 10 мільярдаў далёў. Вось і складаецца тыя дысбалансы тэхнічныя, якія мы бачым, калі няма даверу да банкаўскай сістэмы, няма прадпрымальніцкай ініцыятывы, ёсць адток капіталаў, ёсць давер на нулі усіх внутры краіны. І якія там, я не бачу прадпрымальніка, які бы казаў, ну ведаеце, вось я буду веру ў беларускую мадэль, веру ў беларускую ўладу, вось уладзе, і буду там вкладваць мільён альбо 100 мільёнаў даляраў у беларускую эканоміку. Вось такіх людзей я апошнія паўгады не бачыў, таму што все чакаюць, а чым скончыцца вось гэты палітычны крызіс, і гэтага вось канца яшчэ няма, таму што мы яшчэ не ведаем, калі будзе пачатак. Ну, палітычны крызіс можа і скончыцца ў тым сэнсе, ну, розныя варыянты можа быць сканчэння, але уявім сабе пажаданы для Лукашэнкі варыянт. Ён дубінкамі загнаў усіх незадаволеных, каго ў турмы, каго па кухнях, і сказаў, ўсё скончылася, але ці ёсць гэта сканчэнне, калі ёсць дэфолт права, калі інагда не да законов, і ўсё это будзе сканчэнне. Так вот, менавіта гэта тое, што Лукашенко не можа ў аднастароннім парадку пры дапамозе ОМОНу зрабіць канец крызісу, калі застануцца ў краіне там 25% людзей, якія там душой, сэрцам, сваімі кашалькамі выключна за Лукашенко. Але гэта геноцид недапушчальны, і яго не будзе. Таму трэба размаўляць з тымі людзьмі, якія ствараюць месца працы, якія гандлююць, якія з'яўляюцца лакаматывамі новых кропкі роста. З німі ўлада не размаўляе, з прадпрымальнікаў яна не слышыць. Тое, што там імітацыя ёсць, там 6-я нядзеля беларускага прадпрымальніцтва, нейка прыйдзе, там скажуць, ой, добра, мы падтрымліваем прадпрымальніцтва, ну гэта ні аб чым. Таму што трэба і так размаўляць сур'ёзна з тымі людзьмі, якія маюць магчымасць, з'яўляюцца аўтарытэтамі для эканамістаў, для прадпрымальнікаў, для бізнесу, для знешняга сусвету. А калі мы абнулілі ўсё і думаем, што на дубінах можна зрабіць, ну так, можна там номенклатурна-сілавы такі ваенны камунізм некаторы час зрабіць. Ну добра, вось зноў з гэтай прэсавай канферэнцыі гаспадара Калаўра, ён не параўноўвае тое, сколькі ён зарабіў на дэпазітах на рублях з тым, сколькі зарабілі людзі там на Dow Jones, на S&P, на іншых індексах, на іншых там інвестыцыйныя фонды. А параўноўвае менавіта две рэчы, якія з'яўляюцца выяўленнем адсутнасці фінансавага рынка інструментаў. І зноў гэта стаўка, што вось верце ў беларускі рубель, таму што я маю зберажэнне. Он нават гэту лічбу не назваў, колькі ён зарабіў абсалютна лічбы, каб можна было параўнаць, колькі, напрыклад, гэта з іншымі фінансавымі інструментамі. Так што тут я не бачу тут магчымасці, калі нават і будзе там жалезны занавес, калі будзе у нас яшчэ там колькасць генералаў, яшчэ большая канцэнтрацыя ва ўладзе, гэта будзе азначаць, што ўлады яшчэ больш, яшчэ далей ад пачатку вырашэння палітычнага крызісу ў нашай краіне. Ну, той же самы Калаўр сказаў, што большасць сваіх грошай ён трымае зберажэнне, ён трымае ў беларускіх рублях і гэтак далей. А тым не менш, калі я не памыляюся, вот была статыстыка, што за мінулы месяц беларусы купілі рэкордную колькасць валюты ў абменніках, і зараз з'явіліся рублі, зрабілі ўсе выплаты неабходныя і пайшлі ў абменнік. Правільна робяць? Робяць людзі, зноў,
пры адсутнасці даверу да ўлады, калі ўлада карыстаецца не словам, не аргументам, а дубінай, адзінае рацыянальнае рашэнне не маць кантактаў з такой краінай, з такой сістэмай. Усё. Тое, што кажа Калаўр, гэта, ён як узначальвае Нацыянальны банк, ён так кажа, але зноў тое, што пішуць Нацыянальным банку, яго замеснікі ў дакладах, там значна больш такой горкай праўды для Украіны, і там зноў кажуцца, калі не будзе гэтага, калі не будзе гэтага. І вось яны проста, як кажуць, саломку падсцілаюць пад сябе, кажучы, што калі будзе нейкая разборка, дэвальвацыя альбо інфляцыя. Вось, краіна зноў чаму, напрыклад, ні Калаўр, ні там Галоўченка не кажуць пра тое, што краіна, у якой 55% спажывецкіх цэн, спажывецкія тавары рэгулюецца, гэта краіна з заплюшчанымі завязанымі вачыма. Нагадаю, што ў 2000 годзе толькі 27-30% тавараў рэгулявалася. Такім чынам, у 2021 годзе Беларусь значна бліжэй да савецкай Беларусі, чым была ў 2000 году. А што вы за гэты час не маглі зрабіць в інстытут вольных цэнаў? Вы завязалі вочы, інфляцыя няма, усё ў рэжыме ручнога рэгулявання, кіравання, што яшчэ хутчэй прывядзе да калапсу. Яшчэ, можа быць, пра вот гэтых ІПшнікаў кажуць, што там ужо ўвогуле іх хочуць як клас канчаткова знішчыць, прымаюцца там адпаведныя там рашэнні, пастановы. Да чаго это можа прывесці? ІП зноў ёсць такое вельмі дрэннае, вельмі ненавуковае падыход да ІПшнікаў, які параўноўвае нейкую вартасць ІП толькі з пункту гледжання таго, якія яны плацяць падаткі. Падаткі плацяць, там працоўныя месцы здаюць, а потым буйныя сеткі кажуць, ведаеце, яны разбураюць нашу канкурэнцыю, таму што яны гэтага не плацяць, яны там і ствараюць толькі праблемы, так? А на месцы ІПшнікаў, якія робяць, там з'яўляецца альбо структуру шэрага рынку, альбо зноў гэтыя сеткі. І калі мы паглядзім на ІПшнікаў як на людзей, якія самазаняты, якія фармулююць культуру прадпрымальніцтва, якія ствараюць гэту мікраклімат на мясцовым узроўні, якія вось гандлююць гэтымі таварамі, расшыраецца асартымент, тады радыкальна інакш трэба ставіцца да гэтага класу і не прымушаць з іх выконваць тыя абавязкі, якія мы маем, улада мае да буйных сетак, буйных юрыдычных асобаў. Вось, і калі будзе вось там прыняты розныя там віды рэгулявання альбо падаткі павышаны, што будзе немагчымым працаваць ІП, будуць самазаняты ў шэрай эканоміцы. Гэта нікуды не знікне, так? Будзе больш карупцыі. Але яшчэ больш будзе незадавольнасць уладай, таму што гэтыя людзі там 275 тысяч, добра, калі нават палова будзе 100 тысяч, то вось гэтыя людзі альбо яны з'едуць з краіны, альбо яны далучацца да значна больш радыкальных пратэстаў, таму што ім уже будзе што губляць. Так што тут такая глыбокая тэарэтычная практычная памылка будзе разабрацца з ІП, каб пажаць, як кажуць, руку апошняму з них. На заканчэнне яшчэ хацелася б тэму санкцый закрануць. Наколькі ўсё ж такі яны ўплываюць на стан беларускай эканомікі? Той же самы Латушка у размове з намі сказаў, што гэта не санкцыі, гэта камарыныя укусы. Як вы ацэньваеце? Я паслядоўна супраць санкцыяў, таму што я ведаю рэжым іх прыняцця, рэжым іх выканання і тое, што, ведаеце, 20 гадоў амаль нейкія санкцыі дзейнічалі ў дачыненні да Беларусі фармальна, Еўрапейскі звяз і Амерыка казалі, так, ёсць, але дэ-факта тыя механізмы і тыя людзі, якія ёсць вакол, не дазваляюць рабіць, як кажуць, сектаральныя і балючыя санкцыі, напрыклад, да Ірану. Таму навошта гэтым вось у гэта лезці, калі вы не можаце выкарыстаць? Тым больш, я кажу, тыя людзі, якія маюць значна больш падставаў да таго, каб быць кашалькамі рэжыму, яны не у спісе санкцыйным, а тыя людзі, якія робяць прамысловую магутнасць нашай краіны, яны, на жаль, там. І тут зноў значна больш губляе аўтарытэту апазіцыя прадэмакратычныя сілы, еўрапейскія сілы, чым атрымліваюць ціск на рэжым. Таму што, а зноў, з пункту гледжання яшчэ аднаго фактару, гэта фактар уздзеяння Расіі. Зноў, калі мы бачым, што тыя патокі, якія могуць ісці ад беларусаў з Беларусі, могуць ісці праз расіянаў
і праз Расею, то гэта яшчэ эканамічная незалежнасць краіны, якая безумоўна стане значна больш хрупкай і небяспечнай для нас. Так што санкцыі трэба, ведаеце, працаваць з мазгамі. З пункту гледжання апошняга пытання толькі 42% беларусаў вераць у то, што дэмакратыя лепшая сістэма палітычнага кіравання для нашай краіны. Толькі 42. І вось калі мы хаця бы до 80 павялічым гэту лічбу, тады пытанне, ці павінны быць у Беларусі вольныя дэмакратычныя выбары, адпадзе. А паколькі кожны думае, ну вось Лукашенко там можа аўтарытарны, але для гэтага перыяду кіравання можа і лепш, таму што тыя прыйдуць, Латушка прыйдзе, Ціхановская альбо там Зміцер, вось яны зробяць толькі для сябе. І вось гэта падставовае інфармацыйнае пытанне, якое праз санкцыі ніяк не вырашаецца. На заканчэнне, ўсё ж такі, калі мы кажам пра тое, што хутчэй за ўсё самыя нізкія заробкі будуць у Еўропе, у Беларусі ў хуткім часе, хутчэй за ўсё. Пра тое, што калапса не будзе, але вот такое скатванне дабрабыту і ўсё астатняе будзе. Для людзей якія пагрозы ёсць па коштах, па, я не ведаю, па ўзроўні дабрабыту, па ўсім астатнім, вот таго я так зразумеў, што там пра што кажуць, што от зараз эканоміка лясніца і беларусы выйдуць на вуліцы з-за пустых халадзільнікаў і зрынуць рэжым, гэтага бліжэйшым часам не будзе. Але што будзе? Будзе тое, што, як кажуць, на маргінесе, на ускрайках будуць бяднець тыя людзі, якія бяднейшыя, будуць становіцца яшчэ бяднейшыя. Так? Што яны будуць рабіць? З'язджаць з краіны, альбо там, ведаеце, альбо там займацца садаводствам, агародніцтвам, і ім будзе не да пратэстаў нічога, таму што трэба будзе нешта карміць. Сярэдні клас, найгоршае, што будзе ў гэты час, гэта вымыванне, знішчэнне сярэдняга класу. Тыя людзі, якія там уже прызвычаюцца да таго, што трэба там 2 разы выязджаць з краіны адпачываць, можна сабе там раз у там 3-5 гадоў мяняць новую машыну, можна, ведаеце, для свайго дзіцяці зрабіць прыватную школу. Вось тыя людзі, якія маюць іншы падыход да выдаткаў. І вось именно эрозія гэтага класу будзе ў Беларусі атрымвацца, і што гэтыя людзі будуць рабіць? Яны альбо будуць з'язджаць з краіны для таго, каб захаваць гэты заробак, альбо будуць зноў пераходзіць на там пельмені, на такія базавыя рэчы, адмаўляцца ад той вось кошыку тавараў і паслугаў, да якога не прызвычаіліся, і некая частка будзе зрабіцца значна больш палітычна актыўнай. Але зноў такога вось аднаразавага выбуху, што вось остановіцца там нейкія там 10 гарадоў стануць выдаць на забастоўку, такога не будзе. І вось гэта зноў мадэлі вось менавіта гэтай добра вядомай жабы, якую не ў кіпень кінулі, а ў халодную ваду, і вось награваюць ее. І там мы бачым, там вось там 50 тысяч прадпрымальнікаў знікне, пад'едуць нехта хто куды, потым там 20 тысяч маладых людзей знікне, потым там 5 тысяч лекараў, медыцынскіх работнікаў знікне, потым будаўнічы сектор. Беларусы за апошні там, памятаю, там з 2001 года, калі палітычныя кампаніі, з кожна палітычная кампанія з'язджалі людзі. Ты працуеш з німі, напрацоўваеш сувязі, арганізацыю, трэнуеш іх, а потым яны кажуць, ведаеш, ну мы лепш поедем до Польши, там $1500 заробім і будем там, жыве Беларусь, крычаць кожнага 25 савіка, а вы тут працягваеце. Трымайцеся тут, менавіта так. Ну што ж, вось такія, на жаль, не вельмі пазітыўныя прагнозы, але і не змрочныя ажно да чарнаты квазару нам перадае Ярослав Романчук. Дзякуй вялікі. Ярослав Романчук, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Беражыце сябе, трымайцеся.